У Светлагорску адбылася выездная нарада з удзелам кіраўніцтва нашай вобласці. Яе асноўныя мэты падвядзення вынікаў працы прамысловага сектару, перайманне вопыту іншых прадпрыемстваў і планы на будучыню. Адбылася экскурсія на Светлагорск хімвалакно, Светлагорскі цэлюлозна-картонны камбінат і Светлагорскі малочны завод. Былі прэзентацыі новых праектаў вывучэння працоўных знаходак, але ж немала ўвагі было нададзена і праблемным пытанням, сярод якіх кадравы дэфіцыт спецыялістаў. Прэзідыум Гомельскага абласного савета дэпутатаў прааналізаваў ход выканання праграмы развіцця і падтрымкі прыватных падсобных гаспадарак. Пільную ўвагу да гэтага пытання можна растлумачыць тым фактам, што сёння ў прыватным сектары вырабляецца каля 40% валавай прадукцыі сельскай гаспадаркі. Разам з тым, па шэрагу прычын у некаторых рэгіёнах адзначаецца зніжэнне зацікаўленасці грамадзян ва ўтрыманні прыватных гаспадарак. Задача для дэпутатаў прааналізаваць тэндэнцыі і ўнесці ў праграму необходные коррективы. Делегация профсоюзных лидеров Владимирской области Российской Федерации побывала с официальным визитом на Гомельщине. С 2005 года поміж профсоюзами Владимирской и Гомельской области існуе пагадненне аб супрацоўніцтве. Обмен вопытам, абмеркаванне і дапамога ў рашэнні эканамічных праблем, азнаямленне з культурнай спадчынай дзвюх суседніх краін – вось галоўныя мэты візіту. Таксама дэлегацыя літоўскіх ветэранаў наведала Гомельшчыну. Перш-наперш яны вырашылі праведаць баявых таварышаў, якія зараз знаходзяцца, праходзяць лячэнне ў шпіталі інвалідаў Вялікай Айчыннай вайны. Шмат хто з іх ужо праязджаў па беларускіх дарогах вайны і наведаў месцы баёў 16-й літоўскай дывізіі. Ветэраны Літвы выказалі падзяку за арганізацыю паездкі і сустрэчы, а таксама падзяліліся, што жадаюць зрабіць нешта падобнае на тэрыторыі сваёй краіны. Друзья, сябры, друзі разам! Под таким девизом на скрыжаванні границ Беларусі, России и Украины адбылося міжнароднае свята, прысвечанае Дню абароны дзяцей. На працягу гадзіны дэлегацыі прыгранічных абласцей прымалі ўдзел у тэатралізаваным прадстаўленні, пасля чаго накіраваліся ў адзін з беларускіх санаторыяў. У разлічанай на 2 дні праграме сустрэчы былі спаборніцтвы, конкурсы, касцёр дружбы, а таксама наведванне гомельскага палацава-паркавага ансамбля і сумесны паход у цырк. Рэспубліканская акцыя «Падары дзіцяці футбольны мяч» прайшла па ўсёй краіне. Больш за 18 000 першакласнікаў Беларусі падчас урачыстых лінеек сталі уладальнікамі новых футбольных мячоў. На Гомельшчыне акцыя ахапіла больш за 300 сельскіх школ, атрымалі мячы і дзеці аднаго з самых аддаленых раёнаў Гомельскай вобласці – Жыткавіцкага. У школе нумар 2 пабываў віцэ-прэм'ер Беларусі Сергей Румас.